Слухаў прамовы Леніна і Троцкага, замест камунізму абраў Амерыку. Гісторыя Ірвінга Маркмана. Ірвінг Маркман нарадзіўся ў Докшыцах у пачатку мінулага стагоддзя. У 6 гадоў разам з сям'ёй пераехалі ў Лепель. Там, у Лепелі, Ірвінг жыў увесь час да пераезду ў Амерыку. Падчас кастрычніцкага перавароту маладога хлопца забралі ў бальшавіцкую армію. Там ён праслужыў да 1922 года, да пераезду ў Злучаныя Штаты. Нас проста забралі ў армію. Як гэта здарылася? Бо адбылася рэвалюцыя. Яны ўсіх забіралі, маладых зусім. Каму было 13-15 гадоў, ім было ўсё роўна. Нас не трэніравалі, нават не вучылі страляць, а проста паслалі на фронт. Спачатку вайскоўцаў адправілі пад Пскоў. Там яны займаліся кантролем цягнікоў. Аднойчы спынілі цягнік ля Пскова, у якім былі белыя генералы. Генералы адмовіліся выходзіць. У цягніку было шмат людзей, наколькі памятаю, ніхто з іх не застаўся жывым. Там у цягніку былі грошы, золата. На падлозе валяліся рублі. Салдаты пабеглі іх браць, цягнулі ўсё сабе ў кішэні. Ірвінга разам з іншымі вайскоўцамі паслалі пад расійскі Саратаў, адтуль пад Самару, дзе размяшчаліся войскі генерала Александра Калчака. Мы ехалі да Самары 6 тыдняў на цягніку, потым ішлі ў дзень шмат кіламетраў без перапынку, а потым былі баі. Ірвінг, якога не навучылі страляць з вінтоўкі, у першым баі нават не разумеў, як карыстацца зброяй. Аднак з часам навучыўся змагацца, ваяваць. Падчас захопу бальшавікамі Самары загінулі шмат людзей з двух бакоў. Там жа перад вайскоўцамі выступаў Леў Троцкі. Ірвінг добра памятае гэта, нават тое, што казаў адзін з лідараў бальшавікоў. Троцкі сказаў: кожны салдат атрымае ў 2 разы больш грошай, калі мы возьмем Самару. І мы ўзялі Самару. Мы атрымалі заробак у 500 рублёў. Гэта былі ўжо новыя грошы. Але справа ў тым, што за гэты новыя грошы мы нічога не маглі купіць. Пад Самары Ірвінг бачыў Троцкага не першы раз. Па яго словах, ён быў у 1917 годзе ў Пецярбургу. Там жа бачыў Троцкага разам з Уладзімірам Ленінам. Мы, салдаты, стаялі ў адным шэрагу, а Ленін падыходзіў да кожнага з нас і рукаўся. Ірвінг памятае прамовы 2 рэвалюцыянераў. Яны адрозніваліся. Ленін быў спакойным і ціхім, але казаў ад сэрца, успамінае мужчына. А вось Троцкі заўсёды выступаў больш агрэсіўна, тым больш для вайскоўцаў. Пасля Самары частку Ірвінга накіравалі на Урал. Мужчына успамінае, што бачыў там Васіля Чапаева і ваяваў разам з ім. Пасля Маркман трапіў ва Уфу. Ва Уфе ў Ірвінга жылі сваякі, цётка і дзядзька. Ён вельмі хацеў з імі пабачыцца, але маладога вайскоўца не адпускалі афіцэры, пакуль ён разам з іншымі шарагоўцамі не дабудуе масты. Пасля ўзяў каня і паехаў у горад. Знайшоў дом цёткі і дзядзькі, там былі іх дзеці. Мы разам сядзелі за гарбаты з самавару, я прынёс ім хлеба і цукру. У бальшавіцкай арміі Ірвінг Маркман, як яўрэй, неаднаразова сутыкаўся з праявамі антысемітызму. Па яго словах, ненавісці і грэблівае стаўленне да яўрэяў у бальшавікоў было вельмі распаўсюджаным. Нягледзячы на тое, што некаторыя з бальшавіцкіх дзеячоў таксама былі яўрэямі. Ірвінг успамінаў такі выпадак з вайсковай службы. Неяк мы леглі спаць, а спалі мы на падлозе. Адзін салдат падышоў да мяне ноччу са зброяй. Я застралю цябе, жыд. Я нічога яму не адказаў, толькі паглядзеў на яго. А ён сышоў. Я ведаў, што калі б расказаў старэйшым афіцэрам, то з ім разабраліся б. Памятаю, што калі ў адным з гарадоў нашы салдаты скралі яйкі ў мясцовых, то наш афіцэр, ён быў палякам, загадаў расстраляць 4 салдат. Я бачыў гэта на свае вочы, таму вырашыў нічога не расказваць, каб яго проста не забілі. Потым у Ірвінга будуць баі пад Чалябінскам, Томскам. Там магло скончыцца яго жыццё, аднак яму пашанцавала, калі бомба ўпала толькі побач з ім, а не на яго. Мяне адправілі ў шпіталь, я не мог размаўляць амаль паўгода. Калі вылечыўся, то мяне адразу ж адправілі на фронт. У арміі Ірвінг правёў яшчэ некалькі гадоў. Ён удзельнічаў таксама і ў бальшавіцка-польскай вайне. Ён успамінаў гэта так. У 1919 годзе мяне адправілі на польскі фронт. Мы ваявалі супраць палякаў. Падышлі амаль да Варшавы. Там нас так добра пабілі. Я ўцёк. Я вяртаўся дадому без абутку, без лапцей. Вядома, за ўцёкі мяне арыштавалі. За дезерцірства Ірвінга затрымалі і пасадзілі ў турму. За кратамі ён знаходзіўся даволі працяглы час. У турме маладога хлопца наведвала маці, падчас кожнага візіту казала: «Не хвалюйся, цябе адпусцяць». Аднак праз час яго не толькі не адпусцілі, а адвезлі далей ад роднага дома. Перавялі ў іншую турму, а адтуль зноў адправілі на польскі фронт. Ваяваць Ірвінг доўга не змог, вельмі хутка прастудзіўся і захварэў. Яго адправілі дадому, а вайна бальшавікоў супраць палякаў скончылася. Ішоў 1922 год. На той час Ірвінгу ўжо было 23 гады. Гэта быў час, калі яго сям'я пачала атрымліваць лісты з Амерыкі.
Яго маці вырашыла, што ім таксама трэба пераязджаць у новую краіну. Каля года ім рабілі неабходныя дакументы і візы. Толькі ў 1923 годзе яны змаглі атрымаць усё, каб рушыць у вандроўку ў новае жыццё. Спачатку мы паехалі ў Віцебск, а потым у Рыгу. Мы чакалі перасячэння мяжы, бо там, у Латвіі, больш не баяліся. Так, там таксама хапала антысемітызму. А з Латвіі мы паехалі ў Бельгію. Іх дарога ляжала да французскага Шэрбура, адзін з партоў, адкуль караблі плылі да Амерыкі. У Шэрбуры сям'я Ірвінга даведалася, што руская квота на эмігрантаў закрытая. То бок трапіць у Злучаныя Штаты яны не маглі. Прыйшлося чакаць, калі амерыканцы зноў дазволяць рускім эмігрантам прыязджаць. У Францыі Ірвінг пражыў аж 4 гады да 1927 года. Ён з сям'ёй і яшчэ некалькімі сотнямі эмігрантаў жылі ў гасцініцы «Атлантык» у Шэрбуры. Гэта было добрае месца. Мы не баяліся паліцыі, увогуле нічога не баяліся. Мы былі сумленнымі людзьмі. За 4 гады Ірвінг змог знайсці ў Шэрбуры працу і зарабіць грошы. Яго першай працай у Францыі стала сартаваннем вуголля на вугальнай шахце. Яму плацілі 20 франкаў за працоўны дзень. Па яго ўспамінах гэта раўнялася долару і 25 цэнтам. Аднак такі заробак не радаваў хлопца, таму ён вырашыў паехаць у французскую сталіцу. Так, 4 гады да адплыцця ў Амерыку Ірвінг правёў у Парыжы. У Парыжы я прадаваў розныя рэчы. Вось і ўсё. Так і зарабляў на жыццё. У 1927 годзе амерыканцы абвясцілі, што людзі, народжаныя ў Польшчы, могуць свабодна прыехаць у Амерыку і не чакаць рускай квоты. Ірвінг, як і яго сям'я, палічылі, што нарадзіліся на польскай тэрыторыі, таму падалі заяву ў амерыканскае консульства і чакалі візы з дакументамі. Амерыканскі консул ухваліў заяву Ірвінга, і так пачаўся яго фінальны этап да пераезду ў Амерыку. Яны з сям'ёй пераехалі з Францыі ў Великабрытанію ў горад Галіфакс. З Галіфаксу карабель адправіўся ў Злучаныя Штаты. У Амерыцы я адразу знайшоў працу. Свае першыя грошы амаль усе аддаў сястры. Тады я зарабляў аж $18 за тыдзень працы. Усё сваё жыццё Ірвінг Маркман пражыў у Нью-Йорку. У наступнай гісторыі пра пасажыраў, што прыехалі ў Амерыку з беларускіх земляў у канцы 19-га, пачатку 20-га стагоддзяў, палатно раскажа пра дзяўчыну, якой маці дала ў дарогу $2, а яна іх захавала і ўжо з Нью-Йорку адправіла гэтыя самыя грошы да маці ў Беларусь.